У першы дзень паўнамаштабнай вайны ва ўкраіне Вольга Барунова з маладзечна выйшла на вуліцу з бела-чырвона-белым сцягам. Яна проста стаяла каля дарогі са сцягам супраць вайны. Праз 15 хвілін яе затрымалі сілавікі. А праз 3 гады новае затрыманне, СІЗА, суд і 3 гады калоніі. Сёння 48-гадовая Вольга Барунова за кратамі беларускія ўлады абвясцілі экстрэмісткай. Праваабарончая супольнасць прызнала яе палітзняволенай. Вольгу асудзілі адразу па некалькі палітычных артыкулах. Сярод іх абраза Лукашэнкі, абраза прадстаўніка ўлады, распальванне варожасці, а таксама садзейнічанне экстрэмісцкай дзейнасці. Фактычна, небыякавую жанчыну кінулі за краты за словы, за пазіцыю і за смеласць не маўчаць. Гэтая гісторыя пра тое, як у сучаснай Беларусі караюць нават за мірны антываенны пратэст. І пра тое, што чалавечая годнасць усё роўна мацнейшая за страх. Свабоду Вользе Баруновай, свабоду ўсім беларускім палітвязням.